Легенда про птушку. Авторская программа Анастасии Аудзевич. Хвала Христу, паважаныя слухачы і гледачы YouTube канала Радыё Марыя. З вами Анастасія Аудзевич і гэта легенда пра птушку. Толькі мы адсвяткавалі урачыстасць ахвяравання пана, і вось гэтую праграму я вырашыла прысвяціць менавіта, здалёк гэтай урачыстасці. Дазволю сябе зачытаць Евангелле ад Лукі. Абрад, які здзяйсняе Дева Мария с своим обрадником Юзефом. И когда исполнились дни очищения, их по закону Моисееву принесли его в Иерусалим, то бок Иисуса, чтобы представить Господу и чтобы принести в жертву по реченному в законе Господнем 2 горлицы или 2 птенцов голубиных. Калі кажуць птенцы голубіныя, то маюць на ўвазе маладых голубоў. Гэта не птушаняткі. І сапраўды сёння мы будзем размаўляць на гэтую тэму. Пасля родаў жанчына павінна была здзейсніць пэўны рытуал ачышчэння, які суправаджаўся ахвярапрынашэннем. Яна павінна была прынесці жывёлу ў ахвяру, найчасцей за ўсё гэта ягнятка. А калі жанчына была бедная, то ў законе таксама агаворвалася 12-я кніга, Левит, 8 верш. Если же она, то бок жанчына, якая народила, не в состоянии принести агнца, то пусть возьмет 2 горлиц или 2 молодых голубей, одного во всесожжение, а другого в жертву за грех, и очистит ее священник. То бок гэтая запіс у кнізе Левит тлумачыць нам некаторыя падрабязнасці з жыцця сям'і Езуса, і далей гэта зноў ж такі сустракаецца ў Евангелле ад Лукі. І гэта паказвае нам тое, што Марыя з Юсефам былі людзі досыць простага такога дастатку. Хоць Юзеф, ён і быў нашчадкам цара Давіда, але ў той час панавалі, калі можна так сказаць, у Ізраілі дынастыя Ірадаў. І таму прамыя нашчадкі Давіда часцяком вялі даволі сціплы лад жыцця. Дык вось, калі з галубамі, дарэчы, усё зразумела, то хто ж такія горліцы? А горліцы – гэта бліжэйшыя сваякі галубоў. Амаль што родзічы, вельмі падобныя па анатамічнаму страенню, па ладу жыцця і па знешнім выглядзе. Але гэта розныя птушкі – галубы ды горліцы. У сучасным Ізраілі, калі мы туды патрапім, мы сустрэнем гэтых птушак шмат. Сапраўды, іх там у вялікай колькасці водзяцца. Найчасцей за ўсё сустракаецца малая горліца. Чаму я дакладняю, будзе зразумела крыху потым. Яна не будуе, ці вельмі рэдка будуе свае гнёзды на дрэвах, найчасцей за ўсё яна карыстае нейкія чалавечыя будынкі. Бо, каб звіць гняздо, ёй трэба такая цвёрдая апора, цвёрдая падлога. То бок яна выкарыстоўвае пабудову чалавека. Таксама там сустракаецца яшчэ і кольчатая горліца. А вось яна якраз найчасцей за ўсё будуе свае гнёзды на дрэвах. Гняздо незамыславатае, некалькі галінак накідана, гэта і ёсць гняздо. То бок, калі мы трапім у Ізраіль, у гарадах мы пабачым малую горліцу, а ў лясах, парках, садках ужо кольчатую горліцу. Кольчатая яна таму, што ў яе на шыі ёсць невялікае такое, як паўкалечка, як такі нашыйнічык, і па гэтаму птушку вельмі лёгка пазнаць. Горліца ўзгадваецца ў пісанні некалькі разоў. Я дазволю сябе узгадаць такі урывачык, песня-песняў, так. «Вось зима уже прошла, дождь миновал, перестал, цветы показались на земле, время пения настало, и голос горлицы слышен в стране нашей». У гэтым сэнсе горліца заўжды была такім сімвалам вясны, абуджэння, і таму яна сэнсавалася і ў местным габрэйскім такім фальклоры як весніца вясны. Гэта, канешне, па-першае, што можна ўзгадаць з Бібліі, але ёсць яшчэ адзін урывачак, вельмі цікавы. «Мне предай зверям душу горлицы твоей, собрание убогих твоих не забудь навсегда».
горліца Божая. То бок гэта адзін з сімвалаў царквы, касцёла, так вось такога духоўнага яднання, сходу праведнікаў, усіх такіх сабраўных паслядоўнікаў Езуса Хрыста і выканаўцаў Божай волі. Не аддавай душу горліцы сваей зверям. То бок гэта Давід прасіў Бога аб тым, каб душа, то бок жыццё праведнікаў не было ва ўладзе звяроў. Звяры гэта людзі са зверскім, жорсткім такім агрэсіўным характарам. І таксама ён, чалавек, меецца на ўвазе, павінен падпарадкоўвацца ўсё ж такі свайму розуму і не жыць памкненнямі адной плоці. Гэта такі прамыя ўзгадкі пра горліцу, які сустракаюцца таксама ў пісанні. Але вось тут ёсць вялікая такая цікавостка, я нават да айцоў звярталася. Бо горліца і голуб – гэта розныя птушкі. Але калі перакладаюць на расейскую мову і найчасцей на беларускую, гэта губляецца. І перакладаюць проста як голуб. То бок, калі так углыбіцца, то часам усё ж такі ёсць удакладненне, аб якой птушкі ідзе размова. І калі перакладаюць голуб, то сэнсавалася, што гэта горліца, але дзесьці вось у перакладах гэта згубілася. Птушкі сапраўды розныя. Праграма аўтарская, таму я дазволю сябе скарыстаць усё ж такі назву горліца. Бо па-беларускі горліца гэта туркаўка, або народная назва птушкі гарлінка. Мне больш падабае горліца, і я вырашыла ўсю праграму казаць горліца. Горліца больш такое рускамоўнае, каб вас не блытаць. А то будзе і горліца, і туркаўка, і глубы, і ўсе разам. То бок пакіну за сабой права казаць горліца. Дык вось, паглядзім на фотаздымак. Гэта горліца малая, або горліца егіпецкая. Калі я была ў Іерусаліме, то я часам слышала гэты такі рогат, і мне здавалася, хто так смяецца, неяк так дзіўна. А гэта смяюцца менавіта гэтыя галубы. Яны вельмі распаўсюджаны. Галубы маю на ўвазе тое, што адносіцца да галубіных. Гэты птушкі, гэтай горліцы. Яны вельмі распаўсюджаны ў Ізраілі, але калі пацікавіцца, то можна даведацца тое, што птушкі гэтыя ніколі не жылі у Ізраілі ад пачатку часоў. Яны жылі на тэрыторыі Афрыкі, у Індыі, таксама яны сустракаюцца нават у Аўстраліі. І сапраўды вось буркаванне гэтай горліцы, гэтай малой галубкі нагадвае смех. Часам гэту горліцу яшчэ забудзь голуб, які смяецца. Як жа яна трапіла ў святую землю? Да вельмі проста. Яна трапіла з арабамі. Арабы вельмі любілі гэтых птушак, яны іх шанавалі, ім вельмі падабаліся вось гэтыя птушыны варкаванні, бурчанне гэтыя, спевы іх. І галубоў, горліц трымалі ў дамах, трымалі ў мячэцях, бо птушка і знешне прывабная, і панравілася, як яна там варкавала. Прывезлі гэтых птушак дакладна з Егіпта на святую землю. Там некаторыя, напэўна, збеглі з гэтых клетак і пачалі жыць ужо на волі. Далей, калі паглядзець тэрыторыю, як распаўсюджваліся гэтыя горліцы, то яны паляцелі ў раён з дома, Ерыхон, Іерусалім і далей так у двухкосці заваявалі ўвесь Ізраіль. Цікава, што калі чытала пра горліц вось менавіта у такіх габрэйскіх нейкіх тэкстах, згадкі, іх мясцовы такі фальклор, то іх таксама часам завуць Йона. Мы ведаем, што на іўрыце голуб гэта Йона, так? Таксама Йона, гэта яшчэ і прарок, і яшчэ гэта мужчынскае імя. Вось, яно, дарэчы, в нашым народзе сустракаецца. Але калі перакласці, то Йона гэта голуб, а мужчынскае імя гэта кроткі, паслушны, лагодны, паслухмяны галубчик, галубок. Ось такая цікавостка. Кольчатая горліца. Папрашу ўсіх ператварыцца зараз на некалькі секунд у слых. А вось зараз легенда. Знемагаючы пад цяжарам уласнага крыша, Езус ішоў на Галгофу. Пры дарозе сядзела жанчына і прадавала малако.
Рымскі легіянер, жадаючы хоць неяк палегчыць мукі Хрыста, падышоў да старой і хацеў купіць чару малака. Старая запытала за яе 18 манет, а ў салдата было толькі 17. Скарыдная жанчына ні за што не згаджалася саступіць і ўпарта паўтарала: 18, 18, декаакта, декаакта. Калі Езуса Хрыста ўкрыжавалі, прагная габрэйка ператварылася ў галубку, якой было патрэбна няспынна паўтараць: декаакта, декаакта. Калі яна, пазнаўшы сваю віну і раскаяўшыся ў жорсткасці і прагнасці, усё ж такі скажа 17, то зноў ператворыцца ў жанчыну. А калі ўсё ж такі ў злосці вымаўіць 19, то наступіць канец свету. Вось такую легенду склалі яшчэ ў старажытнасці пра буркаванне гэтай горліцы. І сапраўды, калі паслухаць, то яе голас вельмі падобны на декаакта, на лацінскае вось гэтае 18. Так, усе услышалі вось гэтае декаакта. І цікава тое, што ў заалагічнай такой класіфікацыі назва кольчатай горліцы па латыні стрептапелія декаакта. То бок лацінская вось гэтая назва так і прыклеілася. Слова 18 тлумачыць род і від гэтай птушкі. Птушка на самой справе вельмі прывабная, прыгожая, мілая, вытанчаная такая. Яна крыху нагадвае нашага сучаснага голуба, але больш зграбная і грацыёзная. Калі мы асноўныя такія па верхам прайшліся, то паўстае ж пытанне. Усё зразумела, трэба было прынесці ахвяру і былі абраны птушкі галубы, бо не было шмат грошай. Але чи сэнсавалі калісьці вы сябе, чаму менавіта вось галубы, чаму менавіта горліцы былі абраны для гэтага абрада? Дзе яны іх набывалі, ці купілі ў святыні, дзе іх там прадавалі, як яны траплялі ў святыні, ці гэта хтосьці бегаў там па палях, лугах і збіраў гэтых галубоў, лавіў сеткамі. Гэты паўстанні, яны такія, можна сказаць, бытавыя, але яны ўсё ж такі перад нашым сучасным чалавекам паўстаюць. Чаму менавіта абралі горліц ды галубоў? І адказам будзе тое, што навошта ж сяляне будавалі гіганцкія галубятні ў пустынях Ізраіля. Вось сапраўды, больш за 1500 гадоў таму у пустыні сяляне апрацоўвалі паля ў такіх памерах, якія вось і зараз здзіўляюць сучасных і археолагаў, ды ўвогуле нас, людзей. Што гэта сказаць? Гэта быў нейкі такі цуд пустыні? Не быў. Казалася, што апіраліся не толькі на тое, што гэтыя палі арашалі, што гэта была такая ўпартасць з боку людзей, але прамая прычына гэта былі галубы і горліцы, якія ўгнойвалі ўзараныя землі. Археолагі прыйшлі да такой цікавай высновы, што людзі ўзводзілі гэтыя вялікія 8, 9, 10 метровыя галубятні ў самым цэнтры палёў, вось для таго, каб гэтыя птушкі ўгнойвалі гэтыя палі. Сапраўды вельмі цікава, што птушак гэтых і карысталі ў ежу, канешне, але тагачасныя і галубы, і асабліва горліцы, яны былі вельмі невялікіх памераў, і то бок, калі б людзі разводзілі гэтых птушак у галубятнях для ежы, то, канешне, яны б вырашылі скарыстаць крыху большую птушку, чым тая ж горліца, бо яна маленькая ды сухажылістая, там не шмат гэтага мяса. І гэта тлумачыць нам тое, што сапраўды разводзілі для ўгнаенняў. То бок яшчэ археалагічныя раскопкі паказваюць, што вельмі шмат дробных костак было знойдзена, і гэта косткі, не галубоў. Гэта ўсё ж такі найхутчэй за ўсё былі горліцы. І вось цікава тое, што гэтыя птушкі даюць, якія жывуць у галубятнях, адна птушка дае ў год прыблізна 10 літраў памёту. У кожнай такой галубятні, найчасцей 8-9 метраў яна была, былі адсекі, дзе жыло 1200-1600 гэтых птушак. То бок атрымоўваецца, што адна птушка ў год прыносіла 12-15 тонн угнаенняў.
І гэтае ўгнаенне людзі карысталі вельмі шырока, дзякуючы толькі менавіта гэтым угнаенням. Яны ведалі, што такое аліўкавыя дрэвы, што такое вінаград і гэтак далей. Цікавае тое, што галубятні знаходзіліся у саміх палях. Самыя такі блізкія па змяшчэнню галубятні каля дамоў былі прыблізна ў 800 метрах ад дома. То есть амаль што кіламетр ад чалавечага жылля. Для чаго так рабіла? Бо мы ведаем, горліцы ды галубы, яны часта абіраюць вось гэтую каменную такую плоскую падэшву, каб зрабіць там гняздышка. Каб яны не ляцелі да чалавечых хат і жылі менавіта ў сваіх галубятнях. Вось, канешне, ёсць рэгіёны блізкага ўсходу, ды і нават Ізраілі, дзе галубы жылі побач з чалавекам, побач з домам, але ўсё ж такі ўсе даследаванні паказваюць, што зноў ж такі асноўная мэта была не харчаванне, а вось атрымаць ад іх некае ўгнаенне. Цікава тое, што сам цар Ірад, ёсць такія сведчанні і легенды, вось ён вельмі любіў галубоў і у вялікай колькасці разводзіў іх у сваіх палацах і ў Ерыхоне, у Масадзе, у іншых месцах. Вось, але вельмі старажытныя 500-го года пастройкі, так можна сказаць, галубятні былі даследаваны, раскопаны археолагамі у пустынях, то бок калісьці там была жизнь і там былі ураджайныя палі. Хтосьці можа сцвердзіць, магчыма, гэта некая памылка, магчыма, гэта не галубятні, бачым мы нейкія рэшткі, ёсць яны. Але ўсё ж такі у нас ёсць галубіныя домікі ў Егіпце. Сапраўды, і дагэтуль у Егіпце захаваліся вось гэтыя старажытныя галубятні. Яны старажытныя не па часе, а старажытныя па тым сэнсе, які яны маюць у людзей. І гэтыя галубятні будуюць. Канешне, тут гледачам шанцую крыху больш, можна іх пабачыць, як гэта ўсё выглядае. Гэта такая вялізная пабудова, яна чымсьці нагадвае нават вулей такой. Вось, і яна месціцца дзесьці у палях. Дарэчы, вось гэтыя пабудовы, гэта адна з візітных картак Егіпта. І часам, калі сустракаеш у нейкіх такіх часопісах вось гэтыя фотаздымкі, людзі, магчыма, думаюць, што гэта нейкі правобраз піраміды. Не, гэта галубятні. Вось, і такія галубятні, цікава, што дайшлі да нас яшчэ з часоў старажытнага Егіпта. У нашай краіне, да і ў шматлікіх іншых, галубы гэта такая, нецэнная птушка. Яе лічаць за шкодніка, нічога не робіць, зерня есць, лятае, гадзіць, што з яе добрага. Але старажытныя людзі ставіліся да гэтай птушкі зусім не так. Вось як у нас бусел гэта вобраз сям'і, то бок у Егіпце менавіта горліцы ды галубы гэта сімвал сям'і, шчасця, вось, і іх ніхто не ганяе, наадварот, калі галубы ды горліцы садзяцца дзесьці там на дах і на сельскай гаспадаркі, ходзяць па палях, то гэта такая добрая вельмі прыкмета. То бок стаўленне зусім іншае. Па меркаванням егіпцян, яны, гэтыя птушкі, у нас яны гадзяць, і гэта не вельмі добра па нашых меркаваннях, а там людзі кажуць, што птушкі гэтыя адрозніваюцца вельмі такой добрай чысцінёй, яны не злобныя і ніколі не пярэчаць сваім ворагам. Як у доказ можна згадаць такія радкі, якія збаўца калісьці сказаў сваім паслядоўнікам: «Будзьце мудрыя, як змеі, і простыя, як галубы». І вось менавіта простыя, як галубы, у гэтым сэнсе гэтых птушак і дагэтуль успрымаюць у Егіпце. Голуб, горліца і курыца, яны адносяцца да чыстых птушак у габрэяў, так, і іх можна было карыстаць у ежу. Канешне, іх карысталі ў ежу, але вы самі разумееце, якія там памеры, мяса там сапраўды не шмат. І ёсць зараз такое меркаванне, яно досыць такое папулярнае, магчыма, хтосьці гэта ўжо чуў, што ахвяру прыносілі курэй. Але, зноў ж такі, вернемся да навукоўцаў, яны праводзілі раскопкі парэшткаў эпохі першага храма, так, раён храмавай гары, жылыя нейкія кварталы. І што ж аказалася, што менавіта вось дзе была храмавая гара, на сметніках сапраўды ёсць косткі горліц і малых галубоў і ніводнай курынай. А вось дзе ўжо жылыя кварталы,
Там, наадварот, сустракаюцца на сметніцах, які раскопвалі і даследавалі косткі курачак, а костак горліц ды галубоў няма ад слова зусім. Магчыма, хтосьці скажа, ну добра, мы ўсё гэта так пачулі, былі нейкія галубятні, але сапраўды, магчыма, гэта вось некае такое памылковае меркаванне. Ведаеце, ёсць яшчэ вельмі цікавы і вельмі яскравы доказ, калі можна так казаць, гэтай тэорыі. Гэта пячорны горад Бейн-Гуврин. Сапраўды, гэта такая сетка штучных пячор, узростам яшчэ з першых там каких-то бытных часоў, і існаваў гэты горад вось у гэтых пячорах амаль што да эпохі крыжакоў. Горад Марэша і горад Бейн-Гуврин, яны месціліся на скрыжаванні гандлёвых шляхоў. І зразумела, што калі там праходзілі гэтыя гандлёвыя шляхі, то права за вось кантроль над імі пастаянна ішлі нейкія там войны. Людзі, каб неяк пазбегнуць з гэтай небяспекі, яны сыходзілі ў гэтыя хады, спускаліся ў гэтыя пячоры і там жылі. Цікава, што яшчэ ў 10 стагоддзі, калі 5 ці 10 магу крыху памыліцца да нашай эры, цар Юдэі Реховаам вось у гэтым горадзе перажываў аблога ад войска фараона Шишака. Ёсць вось такія гістарычныя звесткі, то бок сапраўды гэтыя пячоры вельмі-вельмі старажытныя. Дарэчы, з аднаго з гэтых гарадоў, Марэша, туль падходзіў сам цар Ірад. Вось, а горад Бейн-Гуврин вось непасрэдна ад таго, што гэта імя арханёла Гаврыіла. Вось ад іўрыта, калі там перакладаць, калі крыху сцерці на нос часу, то атрымоўваецца гэта горад святога Гаврыіла арханёла. Вось такая цікавостка. І калі вы ў сённяшні час наведваеце Ізраіль, то ў гэты пячорны горад таксама можна папасць, пагуляць там, паглядзець, але пячор вялікае множства, але адкрыты яны да агляду не ўсе. Адна з такіх пячор, якая адкрыта і якую можна агледзець, гэта велізарная, проста велізарная па памерах, самая вялікая, дарэчы, пячора, гэта пячора Галубятня. Яе ўзрост дакладна вядомы, яе пабудавалі ў 300 годзе да нашай эры, у 300 годзе да нараджэння Езуса Хрыста. Цікавостка тое, што чамусьці гэтая пячора, яна пабывана ў форме такога падвойнага крыжа, і ёй знаходзіцца каля 2000 галубіных вось гэтых вочак. Цікавостка тое, што сапраўды, можа, хтосьці згадае, што людзі харчаваліся гэтай птушкай. Добра, яны жылі ў пячорах і харчаваліся птушкамі, але птушкі вельмі дробныя для харчавання. То бок, зноў ж такі, асноўнай мэтай гэта было атрымаць угнаенне ад гэтых птушак. І цікава, што вось менавіта такіх галубіных пячор горліц, іх каля 80 у гэтым пячорным горліцы. То бок гэта яшчэ раз такое яскравае сцверджанне таго, што гэтыя птушкі адыгрывалі вельмі важную ролю ў сельскай гаспадаркі і былі не нейкімі бадзяжнымі птушкамі, як зараз мы іх успрымаем, там нейкія шкоднікі яны, так, а сапраўды гэта была цэнная сельска-гаспадарчая, хацела сказаць, жывёла, але птушка. Вось, і цікава тое, што вось гэтыя ўгнаенні, якія яны атрымоўвалі, яны былі не толькі вельмі там важныя і карысныя, але гэта была вельмі такая вялікая мэта, бо уявіце, вось у нашым такім сучасным успрыманні тыя часы да нашай эры, гэта нібыта такая калыска для чалавецтва. І вось толькі дзякуючы гэтым птушкам людзі змаглі выжываць, чалавецтва магло існаваць, дзякуючы сваім назіранням, свайму розуму, так, вось яны гэта ўсё прыкмецілі, скарысталі тое, што дано нам панам Богам. Гэта зараз мы ўжо такія ўсе адукаваныя, умныя, разумныя, і горліцу ад галуба ўжо не адрозніваем. А тады адрознівалі і шырока гэта карысталі. У такое заключэнне нельга яшчэ не ўзгадаць адзін такі цікавы момант з гісторыі. У 4 кнігі царстваў ёсць такая ўзгадка, што вось малюючы бедствы
падчас голаду, падчас аблогі Самары сірійскім царом Венададам. Вось ёсць такая згадка, што прадавалі вось гэты галубіны памёт у якасці такого харчавання, то есть то бок людзі дайшлі да такого крайняга такого голаду. І чацвёртая частка каба галубінага памёту прадавалася па 5 сікляў срэбра. Каб гэта біблійская адзінка, якой мералі сыпучыя рэчы. У сучаснасці, каб перакласці адзін каб, гэта 10 літр 1,5. І ім мералі менавіта вось сыпучыя рэчы. Штосьці падобнае будзе яшчэ узгадвацца сведчаннямі Флавія. Вось вельмі такая падобная сітуацыя была з юдэямі падчас аблогі Єрусаліма рымскім царом Цітам. Таксама тады голад быў такі страшэнны ды вялікі, што карысталіся вось менавіта галубіным угнаеннем у якасці ежы і яго прадавалі. Ну самі зразумееце, як можна прадаваць тое, чаго мала. То бок сапраўды гэтага гною было зашмат. І зараз мы ставімся, што гэта памёт, што гэта бруд, што гэта брыдка, непрыгожа. То бок за гэтага мы галубоў не надта любім, лётаюць, ды тут дрэнныя рэчы нам робяць. А тады людзі ставіліся зусім інакш. І ёсць такая нават цікавостка, ёсць кветка, яна называецца арнітагаліум, і сапраўды кветка вельмі такая цікавая, яна як белая такая зорачка, і калі перакласці яе назву, ну арнітолагі ўсё мы ўжо чуем у назве, гэта кветка называецца галубіны памёт. Кветка, дарэчы, вельмі прыгожая, вось такія прыгожыя кветкі. Вось так вось агідна па сучасным меркаванням назвалі. Як я ўжо распавяла, былі вялікія вось гэтыя галубятні, якія будаваліся і ў пустыні, і будаваліся ў пячорных гарадах, іх было шмат. Але мы можам узгадаць тое, што мы размаўляем зараз пра горліц, а горліцы і галубы жылі побач, і гэты мой аповед мае дачыненне як пра тую, так і пра другую птушку, але супынюся на вось такой цікавосткі, што гэта зараз мы кажам галубятня, і нам усё зразумела. Па-лацінску голуб гэта калюмба, галубятня гэта калумбарыум. Па-сучаснаму кажучы, гэта калумбарый. І калі мы кажам калумбарый, мы узгадваем сховішчах з гэтых крыняў з прахам прамерлых, якія ўжо засталіся пасля крэмацыі. І сапраўды, вось гэта назва калумбарый прыйшла да нас з тых вось старажытных часоў, бо найбольш заможных людзей, канешне, хавалі ў маўзалеяў. А людзі простага люду, то есть простыя грамадзяне, там беднякі, племеі, рабынікі, вольна адпушчаных і так далей. Ну іх таксама ж трэба было дзесьці хаваць. Яны што вырашылі? Людзі стварылі такія невялікія таварыствы па грамадскіх пахавальнях. Яны так і называліся пахавальныя таварыствы. І вось людзі ўзносілі туды пэўныя такія рахуначкі, зносы рабілі, і за гэты ўзносу будаваліся вось гэтыя маўзалеі для беднякоў. Канешне, калі яны былі маўзалеі для беднякоў, найчасцей за ўсё і найперш за ўсё яны будаваліся сапраўды па правобразе галубятняў. Яны былі такой акруглай формы або прамавугольнай. І ўнутры там былі невялікія такія камеры, куды потым уставлялі урну з прахам памерлага чалавека. Чымсьці сапраўды вось гэтыя пахавальныя пабудовы яны нагадвалі галубятні. То бок адсюда мы і маем калумбарый. Менавіта сэнсуецца, што гэта зараз месца для пахаванняў, а тады гэта была галубятня. І калі людзі гаварылі, што мне пахаваюць у калумбарыі, яны, канешне, мелі на ўвазе пахавальныя пабудовы, але калумбарый гэта было па тых часах шырока упатрабляльнае такое слово. І людзі сэнсавалі, што гэта і галубятні, і месца для пахаванняў. Да нас, на жаль, мы зараз маем галубятні, калумбарый у іншым сэнсе. Але вось такая цікавостка, калі сказаць, што пахавалі ў калумбарыі, то бок пахавалі ў галубятні Божай. Ось такая цікавостка, неяк я так сабе ўсэнсавала, разважала на гэтую тэму, і гэта мне вельмі так падабавалася.
Але вернемся да горліц. І, канешне, я хачу крыху распавесці пра горліц, якія жывуць на тэрыторыі Беларусі. Гэта горліца звычайная. Горліца або гарлінка па-народнаму яе яшчэ завуць. Адкуль пайшло горліца, то бок зразумела ад горла, бо ёсць невялічкі такія адмеціны на шыі ў гэтых птушак, вось, і яны выглядзе такого нібыта паўкалечка. Галубы гэтыя кажуць тур, гур, вось такое у них характэрнае муленне, і то бок атрымалася яшчэ такая народная назва турлушка. Вось, і нават Карл Лінней, калі апісваў па-лацінску віды ды роды, складаў гэтую сістэматыку батанічнага ды жывёльнага свету, я вельмі часта да яго звяртаюся, ён нават дадаў расшырэнне, другое імя, гэта туртур, стрептапелія туртур, менавіта туртур ад таго, што гэтыя птушкі прамаўляюць. І цікава, што сапраўды яны гэта прамаўляюць, гэта іх мова, яны размаўляюць, гэта не проста там сядзяць абы што туркаюць сабе. Горла ў іх адыгрывае вельмі такую значную ролю, бо гэта рэзанатар, узмацняльнік гукаў. Вось, і яшчэ такая цікавостка, што менавіта так хлопцы прывабліваюць дзяўчат, горліц, да, сабе, яны вось так спяваюць. І вельмі цікавы ў іх яшчэ такі шлюбныя танцы, калі можна сказаць. Ну як танцы? Голуб уздымаецца досыць высока, а потым пачынае планаваць павольна ўніз, пры гэтым вельмі моцна хлопаючы крыламі. Вось, і калі збоку паглядзець, я гэта назірала яшчэ вось у гэтым траўні, ну, мінулага года траўня, так, то сапраўды я думала, што птушка нешта пашкоджанае, параненае, бо такія хлапкі вельмі гучныя. Гэта ён уже так для дзяўчыны стараўся. Цікава тое, што назва лацінская стрептапелія, вось я узгадала Карла Ліннея, яна была не адразу. Карл Лінней узгадаў птушку і назваў крыху інакш, але я ўжо не буду тут гэта ўдакланяць, бо і так шмат інфармацыі. А вось назву стрептапелія даў гэтым птушкам французскі арнітолаг. Гэта было зусім нядаўна. 1855 год, то бок там 170 гадоў таму, даў французскі арнітолаг Шарль Люсьен Бонапарт. Калі пачулі Бонапарт, ніякай памылкі няма, гэта пляменнік таго самага імператара Наполеона Бонапарта. Ён быў вельмі выдатным арнітолагам, вельмі цікавіўся горліцамі, ён захапляўся ўвогуле галубінамі, і то бок горліцу ён назваў ад старажытнагрэцкага слова стрепто. Я ўжо не буду так там глыбей капаць, удакладняць, але гэта слово азначае кароль. І сапраўды вось на шыі у шматлікіх гэтых горліц ёсць гэтыя ўпрыгожванні, вось гэтае паўкалечка, і яму яно нагадвала такую каралеўскую мантыю. То бок мы адсюда атрымоўваем, што гэта стрептапелія, гэта кароль, цар сярод птушак. Вось так вырашыў той арнітолаг, і так гэта ўсё захавалася. Калі мы пабачым нашу звычайную горліцу у межах нашай краіны, мы заўважым вось гэтыя плямачкі на яе шыі, пра якія я ўжо распавядала. Але існуюць цікавыя легенды пра тое, што гэта ніякая там не плямачка, што гэта такая цепочачка, нейкі ланцужок, на якім вісіць маленькая іконка. Горліца, якая пражывае на тэрыторыі Беларусі, то цікава тое, што і ў Беларусі мы супынуліся з такімі пэўнымі пытаннямі наконт гэтай горліцы, і менавіта каб яе абараніць і крыху прыцягнуць увагу да гэтай птушкі, у Беларусі яна была абвешчана птушкай года 2023 года. Па-беларуску горліца гэта туркаўка, я гэта ўжо ўзгадывала. Вось птушка да нас прылятае і адлятае. Дарэчы, увогуле звычайная горліца, якую мы маем магчымасць бачыць у Беларусі, гэта лесной від, і найчасцей ён сустракаецца дзесьці на Гродненскай вобласці, туды Брэсцкая вобласць, там іх можна пабачыць у большай колькасці, чым, напрыклад, дзесьці там на поўначы Беларусі. Увогуле у Беларусі ўсяго ёсць 5 відаў галубоў.
апрэч нашай горліцы, гэта вяхір, вялікі голуб, такі велізарны, нібыта павялічаны ў памерах. Дзякуючы вось гэтым усім карантинам 20-го года пандэміі гэтыя голубы пачалі вяртацца і ў гарады. Можна іх таксама пабачыць у горадзе, ходзіць і ухкае як сава. Вяхір, далей гэта клінтух, далей гэта кольчатая горліца, яна таксама да нас часам залятае, і наш звычайны голуб, сізы голуб. Вось, ён жыве у нас у горадзе, і все мы яго можам пабачыць. У вёскі, канешне, яго, магчыма, не так шмат, бо ён не селіцца на дрэвах. Я пра гэта ўжо распавядала. Гэта пералётная птушка, наша горліца. І зімую яна ў саванным рэгіёне на поўдні у пустыні Сахара. Туды яны ўсе лятуць. Можаце прыблізна уявіць сабе, якая гэта вялікая адлегласць. У вясну яны прилетаюць досыць позна да нас, калі ўжо дрэвы ўсе ў лістах зялёных стаяць, а адлятаюць досыць рана, у пачатку верасня. Туркаўка, вось наша беларускае слова. Самец вельмі прывабна, вельмі прыгожа ухажвае за сваёй дзяўчынай. Вось пра гэта іх спевы, пра гэта іх танцы я ўжо распавядала. Гняздо яны робяць на дрэвах, яны невялікія майстры такого гнездастраительства. Гэта некалькі галінак, якія яны там накідалі неяк так схематычна. Як кажуць, арнітолагі зрабілі латок. Вось туды ўжо яны яйкі свае адкладваюць. Высіжваюць яйкі па чарзе 10-2 тыдня, дзён 18. Потом яшчэ 10-3 тыдня выкормваюць гэтых птушанят. То бок за лета яны выводзяць двойчы гэтых птушанятак. Харчуюцца зернем, усялякім насеннем, вось, кормяць дзетак потым сваім птушыным малачком. І сапраўды гэта такія бяскрыўдныя птушкі, у прыродзе іх не шмат ворагаў, на іх шмат хто палюе, самі яны вось такія мірныя, стасуюцца па свеце. Але ёсць вялікая такая праблема, бо колькасць гэтых птушак, горліц, яна скарачаецца. У Еўропе за 30 гадоў папуляцыя птушак скарацілася на 80%. На 80% птушак стала менш, чым было яшчэ 30 гадоў таму. У Беларусі яшчэ 20 гадоў таму гэту птушку выключылі са спісу птушак, на якіх можна паляваць. У нас гэта ўсё забаронена, і мы на іх не палюем. А ў чым жа такая прычына вось такога хуткага скарачэння папуляцыі птушкі? Ды вельмі проста, бо ў краінах Міжземнамор'я ёсць дазвол на паляванне. Цікава тое, што палююць людзі не для ежы, не для нейкіх там такіх мэт. Гэта проста настраляць, пералічыць, вось хто больш настраляў птушак, той і маладзец. Адстрэльваюць птушак, калі яны вяртаюцца ад нас і лятуць ужо на месцы зімоўкі, і там забіваюць каля 2 мільёнаў горліц. Гэта такі прыблізны толькі падлік. Арнітолагі б'юць трывогу, што гэта трэба забараніць, але шматлікія краіны маюць такі дазвол, і Грэцыя, Італія, дарэчы, Іспанія, там на эту птушку палююць, калі яны вяртаюцца. А потым прыходзіць вясна, і гэтыя птушкі зноў з той пустэчы ляцяць да нас, каб нарадзіць новых птушанят. То бок зноў ж такі прылетаюць над гэтымі краінамі. І ў веснавы перыяд паляваць забаронена, але палююць. І гэта нелегальнае такое паляванне, і калі ўвосені гіне каля 2 мільёнаў горліц, то 10 каля мільёнаў гібне яшчэ і ў веснавы перыяд, калі гэтыя голубы вяртаюцца да нас, каб высядзіць, нарадзіць новых. І цікава тое, што гіне, вось, як кажуць, такое ядро папуляцыі, ёсць такі тэрмін. Гэта якраз такія особі, якія ўжо дарослыя, якія перажылі зімоўку, якія, магчыма, ўжо былі бацькамі, то бок генафонд, проста кажучы. І вось яны гінуць, і, канешне, да нас далетаюць не ўсе
птушкі. Вось такую праблему мы маем. Увагу грамадства арнітолагі і ахоўнікі жывёльнага свету прыцягваюць. Вельмі спадзяюся, што калісьці гэтае пытанне будзе вырашана і будзе ўвогуле забаронена паляванне на горліц. То бок гэта не для ежы, гэта ж проста для забавы. І сапраўды, калі прыглядзецца сярод жывёльнага свету, я не ведаю жывёл, якія палююць для забавы. Напэўна, гэта робіць толькі чалавек. Вось, такая праграма сёння ў мяне атрымалася. Спадзяюся, адказы на пытанне, чаму у ахвяру прыносілі горліц ды галубак, я адказала, дзе іх бралі, што гэта былі найхутчэй не нейкія сеткі ў палях, а гэта былі калумбарыі. Вось я спадзяюся, усё мы удакладнілі і крыху высветлілі гісторыю гэтых птушыных у нашым свеце. Вось. З вами была Анастасія Аўдзевіч. З Богам! Легенда пра птушку. Аўтарская праграма Анастасіі Аўдзевіч.